Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце да важных навінаў. Даўно мы да іх не звярталіся і даўно у нашай студыі не збіраліся ні разам, ні паасобку гэтыя людзі, тым больш прыемна іх бачыць. Такім чынам, вітайце, суарганізатарка фэсту Грай Інэс Сянкевіч. Прывітанне, Інэса. Фронтмены гуртоў Вольскі і разбітая пацана Лявон Вольскі і Павел Гарадніцкі адпаведна. Вітаем усіх, так. Прывітанне, шаноўнае сэрца. Разбітая пацана просто. Ну вот бачыце, расхваляваўся, бо даўно не бачыліся. Такія зоркі прыйшлі, так аж... Ну так да, шлепіць вочы, не магу чытаць тэкст падказкамі за... Вы ж такі мусіце быць ужо загартаваны всякімі сустрэчамі. І на старыкоў, і на динозаўраў бывае праруха, як кажуць. Що ж здараецца, Лявон Артурович, вы ж ведаеце самі. Я ведаю, так. Тым не менш, сабраліся мы, каб расказаць вам пра грандыёзную падзею, якая будзе вось зусім неўзабаве. 5 верасня у Варшаве, у варшаўскім клубе «Неба» адбудзецца ўжо пяты юбілейны фестываль беларускай музыкі «Грай». Ну і я з першым пытаннем звярнуся, безумоўна, да суарганізатаркі гэтага фэсту Інэсы. Інэс, я так ведаю, арганізатары заўсёды пасля таго, як скончыўся вот іх мерапрыемства, якое яны ўклаліся там і нервамі, і там усімі сіламі і грашымі, чым толькі можна, яны кажуць, ну ўсё, больш ніколі, ўсё, завязаў, ну яго я больш з гэтым ніколі звязвацца не буду. Здаецца, ад вас я таксама гэта чуў. Так, вы чулі, але вы чулі гэта перад фестывалем. Пасля у нас наадварот. Калі фестываль скончыўся, мы сказалі, ну, хіба што трэба будзе рабіць яшчэ адзін. То есть працуе ўсё наадварот. Потым, чым бліжэй да наступнага, тым тады больш сумневаў. Ну, я думаю, што мы вырашылі рабіць наступны адразу 5 верасня мінулага года пасля фестываля папярэдняга. Ну, я разумею, але потым вот пачалася ўжо паціху падрыхтоўка, праца над новым фестывалем, і чым бліжэй уже чарговы, тым больш сумневаў узнікае. Ну, ці варта? Ёсць сумневы, як заўсёды. Як заўсёды кажам, ну, можа быць апошні. А чаму? Вот што можа быць падставай? Ну, здавалася б, тым больш. Такі фестываль добры адгрохалі. Людзі прыйшлі, усе задаволеныя. Вы самі ўжо кажаце, будзем рабіць наступны. І потым чаму? Вялікая канкурэнцыя. Шмат фестываляў, розных канцэртаў, шмат зорак прыязджае да Варшавы. А публіка тая ж самая. Гэта сапраўды так працуе, Лявон Артурович? Ну, натуральна працуе. Слухайце, за адзін толькі за лета, хто толькі не прыязджаў у Варшаву. З такіх сусветных зорак то былі Foo Fighters і Queens of the Stone Age. Это уже як бы... ну это... System of a Down. Макс Корж недалёка выступаў. Ну, ясна, што канкурэнцыя проста дзічэйшая. Ну, я разумею, ёсць зоркі, ёсць сусветныя зоркі, якія прыязджаюць. Таксама все ходзяць беларусы. Ну, конечно, ходзяць. А тут же ж вот сваё, такое утульненькое, тёпленькое, не? Паш? Ну, якое, яно утульненькое, но там все равно збіраецца человек так 800, 900 на утульненьким, тёпленьким. Так что, все равно массовое мерапрыемство. Ну, безумоўна. Ну, я меў на увазе, что там, да, гэта ўжо такое агульнае, там зоркі, сусветныя, но тут свае. Тут вот неяк такое ўсё ж таки на 800 тысяч чалавек, но па-сямейнаму. Ну, то мы будем спадзявацца, што гэта менавіта вось і будзе імпульсам, каб людзі прыйшлі, безумоўна. Будзе імпульсам. Приходишь же, не? Ну, так я ж вот пытаюся, а то вы нешта так зацяліся, думаю, зараз хай не гавораць, а я тут правду з часам як раскажу про ўсё Я это. ж не ведаю правду. Я всю правду ближе, да, не чуваць мяне. Раз. Все прыйдуць, все будзе класна, як у гэтым меме. Лопаты дадуць, працуем, у каждого своя дорожка. Все прыйдуць, все будзе добра. Каб будзе все прыйшлі, А што, могуць не прыйсці? Ну, розны бывае, вы ж ведаеце, і на старуху, як там динозавра бывае, да, асабліва калі там вот где-то сустрэў сяброў, где-то там одна другая стопачка і забыўся, што на сцэну трэба выходзіць. Ну, гэта нейкія 90-е ці 80-е. А што, ўсё ўжо змяніліся
рокеры змяніліся уже не такія як былі. Ну не такія каб замест канцэрту сустракацца з сябрамі такого наогул ніколі не было шчыра кажучы. Ведаеце, які зараз самы запатрабаваны напой у рокераў наших? Боже мой, не палохайте меня. Безалкагольнае піва. Я уже думаю, скажете, что с энергетики Так, і какие. энергетик. Так, сам. так. Вот так вот. Час не шкадуе І нікого. толькі Да? крамбамбуля застаецца на ранейшых пазіцыях. Ну так вот, это ж как бы традиции и сучасность. Ну і ну, так традыцыі і потым ну это ж крамбамбуля. Павел, вы ж не першы раз с разбитым сэрцам выступаете на гэтым фестывале. Не першым. І як увогуле адчуванні? Ну вот нема такого адчування, что ну паўтараецца одно і тое ж. Датычна нас, на нашай праграмы? Не. Абсолютно. Не, ну вот вы ж не только на сцене вышли со своим, вы там где-то и слухаете іншых, вот глядите зал, стоите там сбоку, вот глядите сбоку и думаете, я это уже бачыў еще у мінулым годзе. Не, в мінулым годзе хіба быў іншы склад. лайнап, Зусім была, іншы. Петля, да, Так. Навік. Кожны год меняется, кожны год нешта іншае. Понятно, что у нас не так шмат музыкаў, каб просто кожны год абсолютно новыя былі імёны, але там праз год хотя б няма такого, что кожны год. Хотя я б кожны год таксама выступаў на грай. Чаму не? Вот на Летутені мы кожны год играем. І нічого. Ничего. Классно. Всім классно. Ну, Нам таксама прапановалі на чамусьці но. не дамовіліся, не ведаю чаму. Это не мая справа. Вот так. Вышэй за гэта, ну. А яшчэ могу сказаць, што ў розных месцах праводзіцца этой граі. То яна першы быў наогул там на Open Air такі міні і акустычны. Потым былі Адэса клуб такі. Потым было наогул на этой прагрэсіі. Цяпер будзе ў небе, но это абсолютно розныя пляцоўкі. Это вельмі все цікава, што як- по-рознаму зусім гучаць, по-рознаму розныя энергетыкі, розныя. Вот я и хотел спытацца, як гэта ўплывае на саму атмасферу канцэрта, на падачу, может быть, нават на праграму, на слухача. Ну, вось і паглядзім. Не, ну гэта такая як бы справаздачны такі пасля лета, пасля году. Як раней было Васовіч, все збіраліся, тыя ж самыя людзі, і вось яны паказваюць, што яны за цягам году зрабілі такого новага ці цікавага. Можа, танец нейкі развучылі, синхронны на сцэне. Вось, можа быць, нейкае светлавое шоу, дэкарацыі нейкія зрабілі. Касцюмы новыя пашылі. Ну, і Хтосьці бараду наклеіў. Ну, кожны год пацягваем яшчэ маладыя гурты. У нас конкурс праходзіць «Зайграй на грай». У гэтым годзе мы не змаглі так вырашыць, хто будзе адкрываць фэст. Таму у нас два удзельнікі, два маладыя гурты. Гэта Родвалот і гэта Растейт. І яны ўсё галасаванне шлі нага ў нагу проста. Штодзень у іх была аднолькавая колькасць галасоў. І калі галасаванне скончылася, адзін голас толькі разніцы быў. Там 813-814. Ну і таму мы ўзялі два. З прысутных хто-нибудь быў у журы? я не быў. І правильно, што мяне не запрасілі. А то ўсіх вы зарубіў. Да не, я не люблю просто за журы сидеть. Не падабаецца мне. Вот Павлу падабаецца, я ведаю. Я люблю. О, у наступным годзе пазовем. Добра. Інес, і ты не була таксама Я ўжо? была. Раскажы тады ўсё ж таки, чаму было такі, ты сапраўды варты адзін аднаго, ці скажем, вот што адна такая, вот што другая, как бы. Не, там трошки іначай выглядала. Спачатку было у нас 20 гуртоў, 20 заявак. Журы выбірала 10 з 20, а пасля ў нашым тэлеграме выбіраў уже народ. Было народнае галасаванне за гэтыя 10 гуртоў. Ось, так што народ так вырашыў. Бо я видел себе 20 заявок. Это беларускія гурты у Польшчы. Это вот новое. Молодые. Да, это то есть тое, што стварылася ўжо зараз за апошнія вот это 5 гадоў умоўных. Наколькі это вот ўсё ж таки Зараза это наколькі она распаўсюдзілася. распаўзаецца па ўсім Польшчы. Цікава, Беларусі болей ці меней все ж таки маладых гуртоў за гэты час стварылася. А даходзіць якая інфармацыя? Даходзіць час ад часу. У музыка ўжо ж ёсць нейкія свае такія каналы павуцінне. Ну, але там, ведаеце, мала дзе можна паказацца, калі ты беларускамоўны і рок іграеш які-небудзь ці метал. Там ёсць такія кропачкі, дзе лякальныя,
дзе это тыпу можна яшчэ рабіць, а так каб дзесьці на open-air які-то не такого не было. Ну open-air зразумела, але ж мы заўсёды чуем, вот не думайте, что там у Беларусі ўсё закатана, нічога няма, нічога не развіваецца, з'ехалі і тут пустэча, все ёсць, але вот там вот под этим под паверхняй, под цінай, вот там где-то не, там ну, еще... недзе ёсць, ясно, это ж не можа быть, люди ж спаўняецца 15 гадоў, хочется займацца музыкай, на бас-гітары іграць, спяваць, тэксты пісаць. Ну где ты падзенешся? Ты ж не будешь думать про перспектывы нейкія ў 16-15 гадоў. Ясно, что тебе хочется показать свое мастацтва людям. Ты пишешь песни, выходишь на сцену. Якая б яна не Калі была. гастрольку дадуць. Ну, я думаю, там можно дзесьці без гастрольки там у крупках сыграць там у Доме культуры. А Павел, а у вас есть такая информация? Что там отбывается по ваших каналах? Ну, я знаю, что квартирники стали популярны. Такие вот, ну, той же там Илья Черепко, допустим, играет шмат квартирников в Беларуси. Ну, Тихо. Ну, я думаю, что это как бы доступная информация. Эту тайну не открываю, он сам постить в Инстаграме у себе. Вот. Я не ведаю, як там з легалізацыі ўсяго гэта, ну неяк тут ездзіць кватэрнічкі такія невялікія. То бок умоўна ўсё это Лявон вот вяртаецца ў тыя часы где-то там 80-х пачатку, калі там где-то вот на кухні збіраюцца, спяваюць гаражы. Ну я тыя пракаветныя, калі былі кватэрнікі у якіх-небудзь там БГ, я іх не заспеў все ж таки, я ж быў тады малаваты. Потым ужо калі мы пачыналі так па-сур'ёзнаму больш-менш, то ўжо была такая адліга, перабудова, і наадварот усім казалі, давайте іграйце, фестывалі, все такое. Кватэрнікаў ўжо не было, то не было сэнсу іх. Вось. Таму мне цікава, як это вось прыехаць з гітаркай, там з нейкім без апарата, просто так вот. 15 чалавек, дорага, напэўна, трэба. Пакуль там у музыцы няма нічога палітычнага, і ты як бы просто нейкі рок граеш, там, ці не рок, ці электроніку, і збіраеш там нейкія кватэрнікі невялікія, то я думаю, што это без праблем. Калі ўжо, ну, нешта пачынаецца за гэтым большае, то, ну, безумоўна, тады закрываюць гэта ўсё. Добра, давайте вернемся до нашего фестиваля «Грай». Мы вот рассказали про молодых музыков. Зараз два коллектива будут пачынаць программу фестиваля. А увогуле нейкія змены такие ёсць ці няма? Ну ці фест это такая справа, что ну что там поменяешь особо? Ну кардынальных няма. Пакуль што у нас тым больш 5-й фестываль, такія вынікі пяцілеткі. Вось, такі ж фармат будзе, маладыя гурты, асноўны лайнап, арт-маркет, як мы гэта заўсёды робім, аукцыён таксама будзем праводзіць. Дарэчы, мы анансавалі ў нашым анонсе, ну прынамсі я напісаў, мы з Інэс дамовіліся, што мы разыграем 2 квіткі на фэст «Грай». Квіткі ёсць у нас у наяўнасці. Інэс уже мне нават перакінула, так что якое пытанне будзем задаваць? Мы нават неяк так не... Давайте не складанае. Ну давайте, толькі вот... Хто першы адкажа на пытанне, які гурт распаўся на наступны дзень пасля выступу на «Грай»? О, выдатнае пытанне. Такім чынам, хто першы адкажа на пытанне, які гурт распаўся на наступны дзень пасля выступу на «Грай», той атрымае 2 квіткі на фестываль «Грай». Галоўнае, потым не распадзіцеся таксама, але тым не менш зможаце паслухаць выдатных нашых музыкаў, выканаўцаў. Вось гурт «Вольскі», Лявон Артурович яго прадстаўляе, «Разбітае сэрца пацана», будуць яшчэ «Дзецюкі», «Дай дарогу» і «Джей Морс». Так, все правильно. Так, что тут у нас? Пэўны час таму былі жарсці па фэстах. Кныровіч распавядаў, як беларусы цудоўна на расійскім фэсце спявалі «Тры чарапахі». Дык, а прыйсці і заспяваць на «Грай» і рвуцца ці не рвуцца? Это Інэс пытанне будзе. Даведаемся праз 2 тыдні. Беларусы, як заўсёды, купляюць квіткі ў апошнія дні. Вось, для нас гэта такі крыху хвалюючы момант. Ну, але спадзяемся, што ўсё будзе окей, як заўсёды. Усё ж таки цяпер не трэба асабліва нікуды ехаць, як у прагрэсію. Это самы цэнтр гораду. Это выходны дзень. Выходны дзень, субота. Можна прыехаць з іншых гарадоў, калі што. Пахадзіць па цэнтры там. Адразу выходзіш новы свят, старое място.
Ну то есть усе забаўкі Так. пакуль канцэрта чакаюць пачатку дакладней фестываля пачатку усе ходзяць па старамясцы па новым святу ходзіце вітаецеся заходзіце вон у львоўскі круасан выпіць каву заходзіце у міністэрства Чым вы рэкламуеце бренды не можа быть мне тут что-нибудь там перападае Круасан, жыць жа ж трэба за штосьці знаете а то это Петрухін только рассказывае что мы тут за гранты Што вы рэкламуеце Петрухіну Можа і ён мне отстёгивае вот так что калі ласка так у нас уже ёсць здаецца калі я не памыляюся першы адказ вожык патрыёт петля прыхільнасці Ну так. А вожык патрыёт у мінулым годзе мне падаецца таксама выйграў. вожык А ён нейкі ветэран гэтых стрымаў так да ветэран стрымаў дыназаўр можна сказаць таксама у сваім родзе Ну што ж вожык маеш 2 квіткі на фестываль грай 5 верасня калі ласка альбо сам у чым я сумняюся альбо прысылай каго-небудзь ну ці дай адрес ці тэлеграм-канал таго чалавека які забярэ для цябе ці ты там перадасі некаму гэтыя квіткі і мы ўсё перакінем усё будзе Ну што ж а з чым ўсё ж таки вы конкретно пойдзеце на фестываль ужо Інэс сказала что ўсё ж таки 5 гадоў юбілейны справаздачны то бок і вы будете у пэўным сэнсе справаздачыцца Павел давай рассказывай Ну прыйдзецца справаздачыцца да. Ну возьмем с собой отчетнасць нашу бухгалтера возьмем бухгалтера это в першую чаргу Да, конечно да. будзе на сцэне сядзець на сцэне что прасказал за что вы там живете на что деньги тратите Вот именно. Какие деньги? Во-первых. Ну что, ну будем играть нашу самую хитовую программу. Новых песен мы не будем играть. это почему же это рано Рано, да. Рано. Мы о 18 выступаем еще рано. У нас пакуль няма нічого нового. Мы пишем, придумляем. Пакуль не... Ну, все. А навошта Не нова будзе а навошта нового. нешта новае Па-першае, трэба да, правераныя часам 45 хвілін, ты что, Ну, на там, кому... там вельмі такі абмежаваны час гэта ж не 1,5 гадзіны Я ты скажу ўключылі. так, 45 хвілін. за новым прыходзьце на сольныя канцэрты. У нас плануецца тур, можа восені. Вось там, можа быць, пачуеце новае. А на фестывалі трэба хадзіць, каб хіты спяваць. Ну, в принципе, да, там как бы збіраюцца лепшыя, якія прадстаўляюць свае лепшае, што яны зрабілі. Безумоўна, хочацца адцягнуцца, а не прыслухоўвацца. Ну-ка, я этой песні не чуў, новая, а што она там пра што? А вы што? Да, А мы что, пойдем отсюда. Пойдем, пока пивка дернем, Вольский выйдет, а ты Ну, вернемся. раней писали, дык давай, это все новое обычно. Так, вы нам зубы не заговариваете. З якой праграмай выйдзеце? Мы, як уже папярэдне казалася, толькі хіты. Ну, одну новую мы зграем. Мы зараз записали сингл, называется «Покидаем на потым». Вось. І ён акурат будзе прэзентаваны за дзень да фестывалю 4-го. Раю всім паслухаць. Дзе можна будзе паслухаць? На стрімінгавых платформах на ўсіх будзе выкладзена. То есть ужо 4-го ўжо выкладаеце адразу Так, ўсё. з раніцы ўжо все будзе дасяжнае, так што калі ласка. І ўжо мы рызыкнем і зграем все ж такі на грае. Дзякуй. Не ведаю, як там пойдзе. Можа ранавата, но нічого. Ну, дзень будзе для таго, каб людзі ўжо маглі не толькі паслухаць упадабацелей словы вывучыць, ну хаця б прыпева. Там толькі 5 слов. Так что. Ну давайте. Уже можна не спяваць, а просто... Не, я сёння не буду. Это 4-я, калі ласка. Уся песня 5 словаў? Рефрен. Класс. А вам слабо? Не, причем такие не связанные. Молоко, стол, кефир, творог, сметана. Ну, не звязаныя, чаму? Молочка. Вот, бачыце. Троху ў бок нас адводзяць. Гары Дэвідсон пытаецца. Пытанне да Вольскага. Як ён ставіцца да музычнага праекту «Чарнухі»? Ці спадабалася і ці мае праект перспектывы? Ну, вось у вас у Крамбамбулі быў канцэрт. Да. Ну, праект мае перспектывы, калі ёсць фінансаванне. Наколькі я разумею, там не вельмі з гэтым добра. Таму, можа быць, ён будзе пастаўлены на паузу. Ну, калі вы... Як завуць... Гары Дэвідсон. Так вось, Гары Дэвідсон, калі вы будете спансараваць Чарнуху з Сепультурай Лайф, то, безумоўна, будзе працягваць існаванне сваё.
сам проект наколькі вам спадабаўся ваш выступ? З Крамамбулі мне вельмі спадабалася ўсё. Была нязмушная атмасфера. Вось Павел Аркелян ўсё ж таки даехаў з Вільні, хаця былі сумневы, нейкі былі там праверкі на дарогах, і першы раз іх там марнавалі час, яны там в этой чарзе аж 2 гадзіны, і ўсіх правяралі нават. Вось, ну, урэшце прапусцілі, яны нават паспелі на саундчэк. Не, ўсё адбылося учора на дзіва добра. Хаця я не люблю такі онлайн, калі ты з вушамі, там... Но тут нават карэкцыя ў вушах была прыстойна, все было выдатна атрымалася. Ну это ж не першы ваш досвед, вы і самастойна ладзілі такія онлайн-канцэрты? Ну так. Ну, тут ён вельмі сур'ёзна, шмат людзей на сцэне, разумееце, духавая секцыя, там всяго. Былі сумневы, што атрымаецца вывучыць, но вучыць, наколькі я фрагментарна слухаў, то вучыць вельмі так прыстойна. І настрой быў такі раздзяўбайскі, крамавульны, як трэба. З задавальненнем, правда, не цэлы канцэрт часу не хапіла, але частку кавалак паглядзеў, з задавальненнем паглядзеў, тым больш, што так склалася, вот пасля таго, як адрадзілася Крамбамбуля, мне не атрымалася ніякім чынам, вот не супадала патрапіць на жывыя канцэрты. То яны далёка, то калі ў Варшаве мяне няма. Вот бачце, тэлефануюць, кажуць, зрабіце канцэрт Крамбамбулі ізноўку ў Мінску, каб Лукашук змог на яго патрапіць. І я спадзяваўся, што, можа быць, на граі будзе, але ж вот у мінулым годзе быў, да? Так. А 2 разы запар не. Не. Там справаздачыцца няма. Разнастаіць трэба. Лайнап. Ну, разнастаіць трэба, але ж вот бач, ну, з новай песняй будзе. Інэс, у цябе была такая рэакцыя, калі Лявон сказаў, што новую песню зайграем, сказал, дзякуй, такое адчуванне, што ты угаварывала яго перад гэтым. Ён как бы там упіраўся, можа, не трэба, і зараз сказаў, што будзе. Я просто сама вельмі чакаю, паслухаць вельмі хочацца. Я бачыла там сторыс музыкаў, якія там штосьці трохі гралі, мне вельмі спадабалася. Я сама чакаю. Тут нідзе не падзенешся, калі за дзень да фестывалю выходзіць сінгл, то его трэба іграць на фестывалю, мне здаецца. Ну, лагічна. Ну, все. Вот чалавек знаецца ў маркетингу ўсё ж такі, ў піары. Я не сильно, но так чуў краем вуха. А ўвогуле, Інэс, вот на твой погляд, давайте вот пачнем ўсё ж такі з чалавека, які, ну, как бы, займаецца арганізацыяй фэстаў, глядзіць, што у каго цікавага ёсць. Што адбываецца, на твой погляд, у беларускай музыцы в эміграцыі? Адбываецца, можа, не кожны год, але выпускаюцца новыя альбомы. І у Лявона быў новы альбом у эміграцыі, і у разбітага сэрца пацана. Чакаецца Джей Морса, але хіба што ўжо ў наступным годзе. А наколькі гэта, вот калі параўноўваць, ты ўсё ж такі з Беларусі гэтую сваю прывезла жаданне і цягу рабіць фестывалі, наколькі адрозніваецца настрой і ў песнях, і ў саміх музыкантаў, і ў публікі там і тут? Мне падаецца, трэба ў музыкантаў пытаць. Ну, а ты як арганізатар? Вот ты ж і арганізоўваеш, і потым стаіш за сцэнай. У публікі настрой быў пасля 20-го года трошкі іншы, усе былі такія як адно цэлае, як адзін арганізм на гэтых канцэртах. А зараз адчуваецца, што гэтая пратэсная тэма так сыходзіць, і ўжо пачынаецца, што там адзін хоча аднаго, другі іншага. Ну, зараз кожны слухае сваё і выбірае, куды ісці, на якія канцэрты. Павел, твои адчуванні? Што памянялася, да? Да. Ну, я пагаджуся. Ну, вот, можа быць, на пачатку, там, па-першы, там, год, можа быць, нават 2, там, ішлі как-то на інерцыі, ці вот на гэтай эмацыйнай хвалі 20-го года. А зараз уже час прайшоў, і вот зараз як вот ты змяніўся? Я не ведаю, што пра музыку казаць, я просто змяніўся як чалавек. Думаю, што гэта ў музыцы таксама знойдзе сваё адлюстраванне. У нас як бы рэліз быў там год назад, нават больш, і ён як бы нейкі пэўны момант зафіксаваў нашых зменаў, нашых там роздумаў і гэтак далей. І вельмі хутка мы зараз мяняемся, я так па сабе адчуваю. Больш там як бы больш з польскім асяроддзем пачынаеш працаваць, і неяк ужо
менш не хочется казаць менш там про Беларусь думаешь, але у пэўнай ступені і так можна сказаць, а больш неяк про сябе, про жыццё, про нейкія філасофскія рэчы. То бок калі казаць про такое сэнсавае напаўненне новых там твораў, новых песен, новых тэкстаў, то яны больш такі філасофскія, больш такія разважлівыя. Ну слухай, ізноў такі цяжка сказаць, бо яшчэ нічога не напісана новага у нас. Ну мной, по крайней мере. Але там нейкія чарнавікі нейкія, якія ў мяне ёсць, а ў мяне шмат іх ёсць. Ну яны так такія про жыццё, я б сказаў. Няма таких як бы. Ну вот там калі браць альбом «Ощущение» 20-го года ці 21-го, здаецца 21-го, ён як бы пратэсную хвалю, ён як бы моцна яна паўплывала, пратэсная хваля на творчасць, на маю, на тое, што я пісаў. Цяпер я не адчуваю наогул гэтага. Як бы у мяне маё асабістае маё жыццё, мае адносіны там з узростам, з людзьмі, з асяроддзем. Вось гэта мяне больш цікавіць. Ну і мне здаецца, што і у людзей таксама як бы не ведаю, за ўсіх не магу казаць, але мне здаецца, што вось такая больш тэндэнцыя. Калі чакаць, што выходзіць на сцэну «Разбітае сэрца пацана» з новым альбомам, усе такія «Щас мы тут вот оторвемся под вот этой разухабістыя іх получастушкі», а яны раз і што-нибудь такое сур'ёзнае, таке, я не ведаю, там Боб Дилан такі што-нибудь. Ну класна будзе. Дык я кажу, калі чакаць? Калі чакаць. Дату трэба, да? Ну, трэба ж рыхтавацца. 27 год. На наступным грай. Наступны грай, да, давайте. Ну, бачыце, трэба праводзіць. 27-м таксама. Да. Ну, так, запомните этот вот твит. Назаўсёды. 27 год, фестываль «Грай», «Разбитое сердце пацана» не познаете. З новым альбомом, з новым іміджам, ну, прынамсі, у музычнай, у творчым. Боба Дилана. Я, до речі, услухаўся, я паглядзеў зараз фільм, вельмі класны, рэкамендую. «Інсайд» Льюіс Дэвін, такі братоў Коэнаў фільм про фолкавых музыкаў, там фолкавая музыка. Это Newport Festival. Не, там про музыка, і яго жыццё, яго там адусюль выганяюць, ўсё не складаецца. І там канец фільма прыходзіць у гэты клуб, дзе ён выступае, Боб Дилан. 61 год, самы пачатак. Боб Дилан пачынае ў Нью-Йорку сваю творчасць, як бы закрывае нейкую такую, нейкі такі этап у фолк-музыцы папярэдні. Цікава. Ну, Боб Дилан класны, караці. Говорит, калі чакаць, ты не чакай, чаканне дастала, піша Вожык Патрыёт. Леон Артурович, ад вас чаго чакаць? Якіх зменаў? Ну, вы пыталіся спачатку пра розніцу, як было там, і як ёсць тут. Ну так. Я падрыхтаваўся. Добра, давай. Бачыце, я вас збіць хацеў з панталыку, не атрымалася. Добра. Такая розніца амаль кардынальная, што было там, што тут, бо там просто брутальна не давалі граць. То былі чорныя спісы, то наогул там нельга было, то можна было, але там дазавана, нейкія пляцоўкі нельга, нейкія можна. А тут можна ўсё іграць, колькі хочаш, столькі іграй. Але тут там не было праблемаў з легалізацыяй, з пашпартам, напрыклад. А тут ёсць гэтыя праблемы, і ім трэба аддаваць шмат часу. Досыць, як усе ведаеце. І гэта крышачку перашкаджае такой творчасці чыстай. Але, ну, глядзячы па тым, куды хіліць, па гэтым сінгле і наступных дэмках, што я зараз зрабіў, то больш такое разважлівае, больш, не скажу трагічнае нейкія тэксты, но драматычнае так. Трагічныя, чаму? Хотя для Крамбамбулі ёсць яшчэ одна такая заготовачка таксама. Там же ты не будешь пісаць про тое, што як цяжка жыць. Там все нормально, все будзе ў сваім стылі. А такія сур'ёзныя праекты, ну, такія досыць драматычныя тэмы. Ну, у Крамбамбулі таксама былі досыць такія сур'ёзныя песні. Ну, не, там это все было стылізацыя про беларускі антысавецкі супраціў, про паўстанцаў. Все ж таки это не было... Крамбамбулі не бывае сур'ёзна ніколі. До конца уже сур'ёзна. Все равно это все іранічна, это все-таки с таким налётам гумару.
можа нам Злога гэта бывае. можа нам гэтага сапраўды ў сёння у нашыя часы вельмі не хапае. Вось это раздзяўбайства разбітага сэрца пацана, вот это вот гумару, Ну, крамбамбулі. Так, не хапае, безумоўна. Ну, так трэба выступаць, іграць канцэрты і... Ну, а вы сабраліся адмаўляцца ад гэтага. Хто адмаўляецца? Ну вы ж сказалі Взяли уже абяцанне уже взяли, што до 27 выйдзеце з Бобом Дыланом. Ну, значыцца, давядзецца 2 альбома выпускаць. Адзін у сваім стылі, другі вот как бы такі ўжо больш... І трэці Леонард Коэн. Вот так вот. Вожык патрыёт ўсё ж таки не спыняецца. Нет, он дадае да Гары Дэвідсона пытанне вось з нагоды вашага, Лявон, з крамбамбуляй канцэрта на праекце Чарнухі. Пытаецца, ці не адчуваецца недахоп зваротнай сувязі падчас такіх онлайн-канцэртаў? Ну, ведаеце, калі быў ковід, калі была пандемія, то настолькі прызвычаіліся да гэтых онлайн-канцэртаў, што не адчувалася, шчыра кажучы. А цяпер, калі яны рэдкія, то крыху адчуваецца. Ну, мы як маглі, кантактавалі. Нават як у канцэртах бываюць такія, што мы хочам, каб публіка спявала, яна спявае, напрыклад, там госці, там 3 чарапахі, то тут таксама мы давалі паузу, казалі, давайте каля сваіх экранаў танчыць там пад абсент парамі, ці то спявайце госці. Я спадзяюся, што людзі так і рабілі. Так і рабілі. Мы калі гралі з РСП, нам слалі сторыс, што людзі там танчаць перад Так. Вот. Дарэчы, сапраўды, это трэба вот было Чарнуху так і сказаць. Давайте записывайте кружочки і дасылайце, як вы там... Ён казаў, але, можа быць, не все, асабліва ў Беларусі, не все наважваюцца трапіць. Ну, да. Ну, лагічна, ў прынцыпе, да. Бо з цягам часу сітуацыя тут, яна так разнявольваецца, і людзі ходзяць, як нас гавораць, на тых, на каго хочуць, пратэсная нотка знікае. Ну, там, наадварот, хмары толькі згушчаюцца. Мне здаецца, што все адсочваецца, і людзі баяцца проста. І тут людзі баяцца, но там тым болей. А раптам, яны і раней баяліся. Было такое, што... я это буду слухаць, раптам мяне пасадзіць за гэта. Ну, так просто народ так казаў. То цяпер, безумоўна, наогул страшна заходзіць у такі онлайн. Хаця, гэтым нічого страшнага насамрэч няма. Это не складае ніякай крымінальнай нагрузкі, наогул ніякай. Но тым не меней, народ жа ён такі палахлівы. Ну, таму што... Ёсць чаго палохацца. Так. Ну, таму што ўжо, як кажуць, пуганыя, і так. Людзі разумеюць, што раптам якое-небудзь відэо патрапіць з канцэрта куды-небудзь у соцсеткі і паглядзяць, як на фоне там Вольскага ці там разбітага сэрца пацана, там дзесьці далёка, я не трымаю ў руках, но дзе-то там ёсць чырвона-белы сцяг, і з-за гэтага, ну, мяне не дастануць, але прыйдуць да сваякоў, бо невядома, чаго чакаць. І людзі так асцерагаюцца. Ну, хай людзі ведаюць, што пакуль што мне, напрыклад, не прысудзілі яшчэ экстрэмісты ніякага. Так што пакуль што можна на маім фоне фатаграфавацца, танчыць, спяваць і гэтак далей. Бачыце, усіх ужо прысудзілі, а Лявон Артурович... Не, ну не прысудзілі пакуль. Чакайце. Але ўжо шукаюць. Уже шукаюць, справа разгортваецца. Но пакуль што не. Я, як асоба, пакуль не падпадаю пад гэта. Соцсеткі падпадаюць, так. Я хацеў бы, можа быць, вот гэтую цікавую тэму спалучыць, якую мы закранули. З аднаго боку кажаце пра тое, што людзі зараз маюць магчымасць выбіраць. Я пайду не толькі на таго, там, раней ішлі на ўсё сваё, зараз вот на гэтага пайду, на гэтага не пайду, а ўвогуле я, можа быць, схожу на сусветную зорку, а на фэст грай не пайду, бо шо ўжо там з другого боку ёсць перасцярогі, што пайду на той грай, потрапіць куды-нибудь, там здымак, халера его ведае, чым там скончыцца. І як працяг. А тут ёсць вот фестывалі хороших русских. Куды спакойна беларусы ідуць і, ну, па-першае, там камусьці ёсць яшчэ памяць, там Макарэвіч, там Гребеншчыкоў, там Сплін, ці яшчэ хто-небудзь, там Манетачка цягне. З другого боку спакойна, з трэцяга боку там і тусануцца, і больш за ўсё такога. І шмат дыскусій такога, ці наколькі гэта ўсё ж такі нармальна для беларусаў у супольнасці аддаваць перавагу і ввогуле хадзіць на гэтыя фэсты хороших русских. Вот ваша пазіцыя, Інэс.
Ай, кожны слухае, што яму падабаецца. Ну, Это- чалавек вырас і слухаў гэтую музыку там з 5 гадоў, і нічога там іншага не было па тэлевізары і па радыё. Ой, слухайте, не трэба. Ну, з 5 гадоў, з якіх добра, гэта? ну- Я памятаю, я яшчэ ў школе вучыўся і з тэлевізара на магнітафон электроніка записываў і песні, і это самае Мроі, і Бонда выступала, показывалі ўсё. Все можна было ў тыя далёкія часы, здавалася б Не яшчэ. да кожнага гэта даходзіла. Я зараз пытаюся ў людзей, у кліентаў сваіх, я працую ў іншай сферы зусім, якім менш за 30 гадоў, яны не ведаюць беларускія гурты, там 90% нікога не ведае. Ну, там максімум Na'Vi Band дзесьці там штосьці чулі. Вось. Ну, таму немагчыма забараніць хадзіць, немагчыма там навязаць любоў да беларускай музыкі. Яна альбо ёсць, альбо яе няма. Ну, таму цяжка асуджаць тут за тое, што хтосьці там штосьці іншае любіць слухаць. Цяжка так само говорите, что вы ходили в школу и по телевизору там показывали Бонду, там Мрою. Это был конец 80-х. Так. Это был просто самая пекельная перабудова. І тады гэта быў просто трэба было так рабіць. Это партыя і камсамол, но это сродкі нават выдаткоўвалі. Каб так было, каб людзі не нюхалі клею падваротні, моладзь, а вось глядзелі, ішлі на канцэрт, на фестываль. Праца з моладзю, галачка пастаўленая. І тэлевізія там займалася, і ўсе. Но потым жа ж пасля сярэдзіны 90-х все это пачало вельмі дазавацца. Потым чорныя спісы. А потым былі ўжо з 2004 года чорныя спісы, калі просто на тэлевізіі нічога этого не было. Ну, і вось вам зараз народ, 30 гадоў. ну так. І народ же не любіць корпацца дзесьці ў інтэрнэце і штось там знаходзіць. Вот ён бачыць, што вось гэта вось тое, што я мушу слухаць. Іншае пытанне, што мы можам зрабіць, каб людзі пачалі слухаць беларускую музыку. Вось тут уже трэба старацца. Ну, трэба такі прадукт даваць, каб просто немагчыма было прайсці міма яго. Павел, что-то вы как-то вот подозрона затихли там на гэтае пытанне. СМС пишет. Но товарищу майору? Про наших. Я наконт фестываля Out Loud, я б туды сам не пайшоў, але ну, бо для мяне это не тая музыка, якую б я слухаў, але абсалютна пагаджуся з Інэс, што калі хоча чалавек туды ісці, хай ідзе. Все гэтыя артысты, наколькі я ведаю, нідзе не зашкварыліся. Манетачка і Нойз, наколькі я ведаю, падтрымлівалі ўкраіну. І пераводзілі гіганцкія сумы. Таму для мяне пытанне як бы закрыта тут. Ну, як бы з гэтымі ребятамі все ў парадку. Адзінае, што ну, не моя музыка, таму я б сам не пайшоў. Ну, датычна таго, каб як бы увагу да беларускай музыкі, то, ну, канешне, трэба класны прадукт рабіць. Я тут пагаджуся з Лявонам. І паміма гэтага класнага прадукта яшчэ трэба, каб у нас былі як бы шляхі гэты прадукт да масавага слухача, гледача накіроўваць. Бо не выстарчы, ну, не хопіць толькі зрабіць класны альбом, пра які даведаецца там 1500 чалавек, і ён класны будзе, безумоўна. Пра яго напіша якая-небудзь там невялікая меда, і ўсё. Чернуха. Да. От каб у нас былі такія меды, там, не знаю, блогеры-мільённікі, які пісалі пра музыку, там, то гэта вельмі дапамагло. Я думаю, вось у гэтым накірунку трэба... Это все звязано. Блогер-мільённік, музыка, раскрутка этой музыкі. Так. Калі няма блогера-мільённіка, які пра музыку гаворыць, так і як бы не мае так мільённых праглядаў. Ну так. Ну да, ну тым не менш, как бы да, стараемся, тым больш, што сапраўды пішуць дастаткова якасную музыку і шмат новай музыкі з'яўляецца, ёсць чаго выбраць. Той же самы Чарнуха беларускую музыку пра яе піша, і ёсць на што звярнуць увагу. Не хапае, відаць, просто відаць раскруткі. Ну і тое, што Чарнуха паказвае таксама па Сепультуры і Лайф, ну для мяне, напрыклад, тут Света Бень в этом новом амплуа с этими музыкамі, это просто было адкрыццё. Это вельмі так пераканаўча і гучала, і вельмі такі цікавы ў сваім там жанры, вельмі цікавая, ну, все выглядае. Корова белая, да? Это альбом уже. Ну. Канцэрт просто там быў. Ну, зараз яна грае з такім інтэрнацыянальным складам, кароткім, там некалькі музыкаў, вельмі так нормально.
Мгм. Хотел нешта дадаць? Не, Не? мне падаецца ўсё. Я, может быть, на завершэнне вот гэтай тэмы хацеў бы яшчэ, может быть, закрануць. Вот Павел асабліва сказаў, што жывем зараз у такім вот асяродку, там где-то шукаем сваё месца там на сярод палякаў, польскай культуры, там недзе там. Ці ёсць ўсё ж такі, я не ведаю, не то што магчымасці, а і само жаданне выйсці на польскую сцэну, на неяк вот на еўрапейскую, можа быть, сцэну. Ці беларуская музыка гэта, асабліва калі яна па-беларуску, ну ці на трасянцы, гэта для беларускай бурбалкі, як кажуць, вось для нас, каб это у нас было вот сваё, тока наша. Не, жаданне ёсць, безумоўна. І я не думаю, што музыка перашкода ў данным выпадку, бо ёсць прыклады тых жа Нюрнберг, якія па-беларуску спяваюць і сусветна вядомыя, іх туры. Вось, жаданне ёсць. Я просто раблю нейкія крокі не ў музыцы, бо я яшчэ актор, каб у Польшчы ўжо працаваць у польскім тэатры на польскай мове. Вось, і граю ўжо спектаклі і рэпетырую зараз п'есу на польскай мове. Таму як бы, выходжу на польскую сцэну. Такія крокі раблю. Ну, пакуль тэатральную, да. Тэатральную. А што датычна РСП, просто калі нам, не ведаю, пачаць спяваць на польскай мове, я думаю, што мы страцім нашу нейкую гэтую ізюмінку, бо трасянка это як бы прынцыпова, это не просто як бы не просто так, это прынцыповая наша пазіцыя. Таму мне не хочацца просто ад яе пазбаўляцца на карысць там польскай мовы. Вот так вот. Даешь коллаборацию крамбамбули и молчат дома, пиша Вожик Патриот. Я могу протягнуть. Даешь коллаборацию РСП и дымной лотвы. Шо, слабо? Не. Вот подобается. Ну, ничего не слабо. Хочешь такой альбом? Да запишем на, вот скажем, кали. Я открыт для прапановаў. Говорит, ваши гроши, наши идеи. Добра, давайте на завершение яшчэ раз кажем про тое, калі, дзе і што. Ну, па-першае, мы разыгралі, як і абяцалі, 2 квіткі. Вожик Патрыёт выйграў з першай спробы, так што пішы, калі ласка, каму і што перададзім гэтыя квіткі. Яшчэ раз нагадаем, што фестываль будзе 5 верасня у суботу у варшавскім клубе «Неба» в самым цэнтры Варшавы, новы свят. Інес, давай, закликай. Запрашаем. Выступяць Вольскі, Дзецюкі, Дай дарогу, Разбітае сэрца пацана, Джей Морс і 2 маладыя гурты Растэйт і Радвалот. Усіх чакаем, будзе клёва, горача, будзем абдымацца, танчыць, спяваць разам. Да сустрэчы. Квіткі яшчэ ёсць, але не чакайце апошняга моманту, таму што апошнім моманце акурат такі можа ўжо і не быць. Ці будзе даражэй? Ці будуць спекулянты прадаваць з рук? Можа, у апошні дзень зробім даражэй. Так, у дзень фестываля, калі застануцца. Павел, заклікайце людзей. Да, заклікаю. Вольскі, Дзецюкі, Дай дарогу, РСП, Джей Морс і 2 маладыя гурты. Власне, 2 маладыя гурты. Вот на іх абавязкова прыходзьце. Гэтых-то ўжо, говорит, чулі. Я павін ты. Ну, ўжо можна не тое ж. Вольскі, Дзецюкі, Дай дарогу, РСП, Джей Морс і 2 маладыя гурты. Прыходзьце, вы не пашкадуеце. І не кажыце, што вы не чулі. Скажут же ўсё адно, што а где это ўсё было? У клубе «Неба». Так што клуб «Неба» 5 верасня. Чакаем усіх. Да сустрэчы. Жыве Беларусь, жыве рок-н-рол. Yeah.